вас. І працягваем добрую традыцыю ў нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вамі Ганна Панцялеева і Дзмітрый Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме завітаем на перадпрэм'ерны паказ стужкі «Час вярнуцца» нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». Убачым прэм'еру спектакля без тэрміну даўнасці ў маладзёжным тэатры эстрады. Павіншуем заслужанага дзеяча мастацтва ў Рэспублікі Беларусь Валянціну Яранькову з юбілеем. Пазнаёмімся з удзельнікамі рэспубліканскага конкурсу харэаграфіі «Дэнс-кангрэс». Далучымся да міжнароднай акцыі ў падтрымку чытання «Бібліяноч 2024». Разгледзім работы вядучых майстроў Беларусі і Расіі на выставе «Саюзная дзяржава. Адзінства праз культуру». І паўдзельнічаем у 22-х міжнародных ліхачоўскіх навуковых чытаннях. Захаваем нашу гістарычную радзіму. Пад такім дэвізам на гэтым тыдні культурная грамадскасць адзначыла Міжнародны дзень помнікаў і гістарычных мясцін. Свята таксама вядомае як Дзень сусветнай спадчыны. Заклікае ўсіх неабыякавых звярнуць увагу на неабходнасць захавання унікальнай культуры народаў свету. Толькі прыслухайцеся, у дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь уключана 5685 аб'ектаў спадчыны. Так, а ў спісах сусветнай спадчыны ЮНЕСКА чатыры аб'екты: Белавежская пушча, Мірскі замак, Нясвіжскі замак і дуга Струве. І пяць элементаў: калядныя цары, будслаўскі фэст, юр'еўскі карагод, культура ляснога бортніцтва і саламапляценне Беларусі. З нагоды свята на базе Беларускага дзяржаўнага музея гісторыі Вялікай Айчыннай вайны Міністэрства культуры зладзіла рэспубліканскі семінар з удзелам Міністэрства па ахове помнікаў гісторыі і культуры Пензенскай вобласці, спецыялістаў у сферы аховы гісторыка-культурнай спадчыны, музейнай справы, архітэктараў, археолагаў і мастацтвазнаўцаў. Последние годы немалое количество новых объектов появилось на туристической карте нашей страны. Сегодня мы можем говорить о таких знаковых объектах, как Косовский дворец Пусловский, Жилищский дворец Булгаков, Кревский замок, Новогрудский замок, Лидский замок. Огромное количество храмов восстанавливается. В текущем году планируем обеспечить завершение работ по реставрации уникального храма XII века в городе Полоцке, это Спасо-Преображенская церковь. Таксама супрацоўнікі цэнтральнага апарату Міністэрства культуры на чале з кіраўніцтвам правялі суботнік на базе ваенна-гістарычнага комплексу «Старая мяжа». Гэта адзін са знакавых аб'ектаў краіны, прысвечаны падзеям Вялікай Айчыннай вайны. Ён знаёміць з гісторыяй старой савецка-польскай мяжы, узвядзеннем Мінскага ўмацаванага раёна і дэталямі стварэння заходняй пагранічнай акругі, у склад якой былі ўключаны пагранічныя войскі, размешчаныя на тэрыторыі Беларусі. У сталічным кінатэатры «Беларусь» на гэтым культурным тыдні адбыўся перадпрэм'ерны паказ стужкі «Час вярнуцца» нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». Прэм'ера карціны запланавана на 2 мая ва ўсіх кінатэатрах краіны. Фільм прысвечаны 80-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Гісторыя расказвае пра малавядомыя гледачу эпізоды баявых дзеянняў беларускіх партызан, дзякуючы якім стала магчымым паспяховае правядзенне аперацыі «Баграціён». Прататыпамі галоўных герояў карціны сталі рэальныя людзі, байцы і камандзіры партызанскіх атрадаў, прадстаўнікі розных народаў СССР, якія змагаліся з фашыстамі на беларускай зямлі. Помню, я своего дедушку привел на День Победы. Он шел на палочку опираясь, ему было уже 90 лет, командир штрафбата был. Вот. И для него было очень важно, когда мимо знамена проносили. Мы про людей снимали на фоне войны. Мы снимали про взаимоотношения между мужчинами, мужчиной и женщиной. Мы снимали про те ситуации, в которые они попали. Дакументальную гісторыю жыцця ваеннага контрразведчыка без тэрміну даўнасці прадставілі на гэтым тыдні ў маладзёжным тэатры эстрады. Наша карэспандэнт Марыя Брэхман завітала на спектакль і ўбачыла на свае вочы, як удалося спалучыць на сцэне прыёмы тэатра і кіно, каб ахапіць 15 месцаў дзеяння. Спектакль быў створаны на працягу 2 гадоў. Была праведзена каласальная праца. А што хаваецца за прыгожай карцінкай на сцэне? Даведаемся зараз. Звяртацца да тэмы вайны значыць падысці да рэалізацыі задумы адказна і крапатліва, з асаблівым творчым падыходам. Па словах аўтара і рэжысёра спектакля, мастацкага кіраўніка тэатра Уладзіславы Арцюкоўскай, ідэя спектакля прыйшла да яе нечакана і незвычайным чынам. Это все началось с документального письма. Я смотрела такую передачу, где были письма войны. И одно из писем рассказывал один товарищ про своего друга, про его удивительную судьбу. И я подумала: ну, очень интересный сюжет, такого сюжета даже нарочно не придумаешь. И хотела найти, долго-долго искала, найти автора вот этого вот как бы письма и хотя бы вот этого героя. И мне все не получалось найти персонажа, вот этого моего персонажа, с которого бы началась моя история пьесы. И мне помог военный. Он сказал, что он читал какую-то статью, мы нашли эту газету, и мы нашли реального персонажа, это полковник Шурепов, его документальная история жизни, уникальная абсолютно, он военный контрразведчик. Акцёры маладзёжнага тэатра эстрады прадэманстравалі захапляльную гісторыю, якая адбылася з маёрам Святловым, прататыпам якога і з'яўляецца палкоўнік Шурэпаў. Прозвішча для спектакля было зменена. Байцы сядзяць у засадах, ратуюць людзей, праводзяць расследаванне на вызваленых тэрыторыях. Пры гэтым галоўны герой не толькі разблытвае інтрыгі варожых сіл, але і перажывае асабістую драму. Ягоная жонка і дзеці загінулі. Хаця гэта, як высветліцца пазней, не так. З цягам часу галоўны герой даведваецца, што яго каханая знаходзіцца ў канцлагеры, а дзеці перададзены на выхаванне ў нямецкую сям'ю. Каждый наш персонаж, каждый герой этого спектакля вот на 1000%, пропуская это все через себя, постарается вот отдать все эти эмоции, чувства, переживания, всю эту боль зрителю. Только так, наверное, вот через подключенность, да, через подключение зрителя, через вот эти невероятные эмоции, которые мы проживаем каждую репетицию со слезами на глазах, все. И мы точно знаем, что мы сможем дотронуться до сердец нашего зрителя. Галоўную ролю маёра Святлова выканаў Арцём Пінчук. Падрыхтоўка да спектакля была доўгая і сур'ёзная. Как я готовился к роли? Ну, как, наверное, любой исторический спектакль, то есть у которого есть некая историческая основа, конечно, это документы, это какие-то информационные вещи, да, то есть мы просматривали фильмы, мы читали книги, мы много общались на репетициях на эту тему, тему войны, тему концлагерей, и это было непросто. В том смысле непросто, что ты осознаешь весь масштаб этой трагедии, и, наверное, самое сложное, у нас есть такие слова в спектакле, вот такая воля к победе, вот такая получается настоящая воля к победе. И, наверное, самое сложное было вот отыскать вот эту волю. Усе касцюмы і рэквізіт на сцэне ў колерах сепіі, як быццам са старога фотаальбома. Спектакль названы «Без тэрміна даўнасці» нездарма. У пастаноўцы Уладзіславы Арцюкоўскай стары ваенны фотаздымак быццам ажывае. Вообще все началось именно с увертюры. Началась вообще вся наша история постановки не с пьесы, не со слов, вот как с письма, но дальше требовалась музыка, которая бы вот могла нас всех объединить. И композитор Александр Сухарев специально создал за год до еще вообще написания пьесы, он создал увертюру «Время», которая стала таким настоящим лейтмотивом всего спектакля. Нягледзячы на тое, што ў тэатры эстрады пануюць пастаноўкі ў забаўляльных жанрах, у рэпертуары і вялікі спектр спектаклей, якія можна назваць драматычнымі творамі. Спектакль «Без срока давности» – это история, к которой мы довольно сложно и довольно долго шли. Это не характерная действительно для нас история, для театра эстрады. Мы очень, так сказать, сцена небольшая, компактная. Это очень большой спектакль, в принципе, для нашего театра. Тем не менее, очень важно, что именно в год 80-летия освобождения Белоруссии от немецко-фашистских захватчиков мы презентуем зрителю именно эту тему, именно в такой форме, в которой умеет делать только театр эстрады. Цікава, што ў рэальным жыцці пасля ўз'яднання сям'і палкоўніка Шурэпава у іх нарадзілася яшчэ трое дзяцей. І ўсе яны сталі майстрамі спорту СССР. Такая ў іх была воля да перамогі. На сцэне пабачылі, які шлях ім давялося прайсці, каб нарэшце быць побач адзін з адным. Марыя Брэхун і Іван Пікалёў. Яна жыве ў імя тэатральнага мастацтва і верыць, што яно зможа яшчэ доўга чысціць душы людзей. На наступным тыдні рэжысёр Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Максіма Горкага Валянціна Яранькова адзначыць сваё 75годдзе. Валянціна Рыгораўна — адзін з самых складаных і незвычайных рэжысёраў на мінскай сцэне. Прапаведуе новы сінтэтычны тэатр, які прымушае працаваць падсвядомасць гледача. З нагоды юбілею заслужанага дзеяча мастацтва Рэспублікі Беларусь па 28 красавіка на сцэне Рускага тэатра можна ўбачыць пастаноўкі заслужанага дзеяча мастацтва Рэспублікі Беларусь: «Дзявочнік», «Пясняр», «Трамвай жадання», «Утаймаванне свавольніцы» і «Анфісу». Пра пошукі ўласнага стылю, творчы сямейны тандэм, а таксама падарунак сабе і гледачам да юбілею у наступнай размове. Валентина Григорьевна, примите поздравления с предстоящим юбилеем. Вы пришли в режиссуру из актерства. Сменить возможность блистать на сцене на непубличную профессию — это склад характера? Все это как-то закономерно и естественно. Вот так бы я ответила. Ну, возможно, у вас есть больше возможности понимать актеров благодаря этому. Да. Это позволяет больше в профессии понимать составляющие не только профессиональных качеств, человеческих, потому что я считаю, что сегодня, когда человек приходит в профессию, как говорил мой педагог Вера Павловна Редлих, если вы уже пришли в эту профессию, мы вам отдаем наше время, наши сердца, наши души, вас учим чему-то, то вы уже талантливы сами по себе, уже, как бы так сказать, вы определили свое будущее. Но Борис Иванович, он всегда говорил, что мне важно, чтобы человек был, который любил эту профессию, хотел в ней быть, и по человеческим качествам человеком был. Потому что эта профессия коллективная. И когда некоторые актеры себе позволяют не учитывать этот фактор, это сегодня в большей степени безответственность такая. Я, а потом уже все остальное. То с таким, конечно, человеком ни в творчестве, ни в жизни встречаться не хочется. И поэтому в большей степени мне комфортнее с теми людьми, которые жаждут понять, что это такое быть в этой профессии, и жертвовать. Потому что в нашей профессии не жертвовать нельзя. Кто были вашими настоящими учителями в режиссуре? Это режиссеры, с которыми я работала как актриса. Я пришла очень юная в эту профессию, не занимаясь ни в каких ни кружках, не занимаясь никаким творчеством. Просто пришла как чистый лист. И на этот чистый лист в мою биографию, в мое будущее записали талантливые педагоги. И Вера Павловна Редлих, и Старковский, и Маланкин, и Орлов Демсеевич. И режиссеры, с которыми я встречалась по жизни как актриса. Это все не случайно, это накопление большое опыта моего такого творческого и человеческого. И уже когда возникла потребность сказать чуть больше, чем актриса, я стала обращать внимание уже на то качество режиссуры и на режиссеров, которые в тот период, когда еще был СССР, наша большая страна интересовалась и Товстоноговым, Фоменко. Это для меня, в общем-то, были такие фамилии немалоизвестные. Я очень много в свое время, будучи актрисой, ездила и смотрела спектакли и в Москве, и в Питере, и в Прибалтике. Но уже ближе, когда я сделала водораздел этот, то я, конечно, обратилась к Марку Анатольевичу Захарову. И, наверное, я была тот первый стажировщик, который поехал в Москву на стажировку к Марку Анатольевичу Захарову. Ну и, конечно, мне повезло, потому что благодаря Борису Ивановичу Луценко, который взял меня в театр, я прошла такую школу жизни, выживаемости и профессии рядом с этим человеком. Очень непростым, очень сложным, очень талантливым. Поэтому у меня много было хороших педагогов. Весь ли драматургический материал был вам доступен как режиссеру? Либо приходилось какие-то проходить этапы для того, чтобы подойти к более сложному? Да, конечно. Я, например, когда после стажировки приехала, я сразу взяла очень такой непростой материал, хотя до этого уже тоже ставила. Это по пьесе Копита «Папа, папа, бедный папа, ты не выйдешь из шкафа, ты повешен нашей мамой между платьем и пижамой». Громкое и непростое название, которое так вызывало. Сразу Я долго не могли его недоумения. Прочесть, да. И, вы знаете, неоднозначно его встретила и наша театральная общественность, и зритель, как это, потому что такой шок был. Хотя спектакль, я сегодня могу говорить с уверенностью, он опередил свое время. Это блестящая работа дуэта Ольги Клебанович, нашим народным достоянием, как мы говорим. Это Сергей Чекирес. Я считаю, что одна из всего таких значимых крупных работ. Ну и потом, в зависимости от того, как возникает такая потребность и непосредственно в театре, а есть еще антрепризы, а есть еще самостоятельные работы, которые могут возникать по просьбе или актеров, или лично твоих. Драматургический материал выбираете сами? Только сама. Практически в большей степени я предлагала материал театру, там, где я работала, и шли навстречу. Но не просто так, потому что мне захотелось поставить именно этот такой спектакль, а потому что я все-таки знакомилась с труппой, и я смотрела возможности труппы. Все-таки надо немножко думать о том, что ты работаешь непосредственно с живым организмом, с людьми, их возможности, и потом их желания. Одно дело ты, а другое дело с той стороны, насколько там будет отдача, и соответствует ли их и мое в одно единое, чтобы получилось что-то такое вот яркое, интересное и раскрыть. Мне всегда интересно раскрыть актера в большей степени, достать из него как можно больше его такого творческого потенциала. Для меня это такой, знаете, вот даже мой какой-то профессиональный азарт. Свои актерские роли какие вспоминаете с наибольшим азартом? У меня был очень неплохой спектакль в русском театре «Сладкоголосая птица юности». Дом Бернарды Альбы, Собухович. Я как-то сейчас вот, когда ушла с этой профессии, как будто у меня, вы знаете, произошел какой-то водораздел. Я с того момента, когда я поменяла свой путь творческий, да, резко так, очень, я сказала, больше в эту профессию я не вернусь. Каждый показ спектакля вы проживаете с актерами в зале, либо же за кулисами? Как происходит этот процесс? Вы сопереживаете с ними? Вы за них играете? Либо я работаю с ними. Я стою в зале, я не сижу. И к концу спектакля, когда я уже хожу, начинаю им давать замечания, и выхожу из театра, я только тогда понимаю, что, ну, наверное, я пробежала какой-то марафон очень, очень такой, как говорится, длинный, большой. Это не просто. Пока стою, пока смотрю, я не ощущаю какой-то тяжести, я не ощущаю какой-то усталости. Но я говорю, что я работаю с ними, потому что здесь и сейчас каждую секунду что-то записываю, что-то запоминаю. Ваш супруг, композитор Алексей Ереньков, признается, что именно вы открыли ему дорогу в театр. И вы же в вашем счастливом творческом тандеме главное. Алексей Николаевич, отдавая пальму первенства вам, лукавит? Ну, наверное, нет, потому что все-таки выбор материала и основная работа, она все равно происходит от режиссера. Конечно, я советуюсь, конечно, мы работаем над материалом, конечно, мы обсуждаем это, но они все равно ведомые, все потом уже. Когда выходит материал, я всем, как говорится, даю возможность быть главными, когда они выходят на поклон. А дальше опять начинаю напоминать им, что все-таки кто главный и в доме, и на сцене, да. К своему юбилею вы сделали большой подарок себе и зрителям. Это спектакль «Анфиса». Вы его давно хотели поставить, да. И все ли получилось? Да. Я сегодня могу с гордостью сказать «да». Может, это не скромно, но это действительно так. Я довольна командой, я довольна актерами. Я с некоторыми из них встречалась впервые. Александр Гиринок для меня, например, раскрылся совершенно в новом качестве. И многие-многие, с которыми я уже работала, которые были со мной в работе не первый спектакль. Вы знаете, хорошая команда сложилась. Как и всегда, вы знаете, в работе не бывает так все гладко в творчестве и не так радужно. Но в целом это результат, это итог работы. А итог работы и для актеров, и для зрителей, и для меня, и для моей команды весьма-весьма положительный. Что хотели бы пожелать себе на юбилей? Во-первых, мне так хотелось, чтобы был день тишины. Вот дня тишины. Но самое главное, я хочу, чтобы в этот день хорошо прошел спектакль, чтобы мои близкие были со мной рядом. Опять-таки, какой-то тишины, переосмысливания чего-то. Я говорю не о именно конкретно дня моего, да, а о перспективе дальнейшей. А как дальше? А что дальше? А какие мы будем, а что нас ожидает. Уже больше размышляешь, уже больше думаешь о том, что будет завтра и послезавтра. У меня сейчас появился курс в нашей академии мастацтва. Я сейчас больше заряжена на этих ребят, на их дипломную работу, знакомство с ними. Мне сейчас интереснее там, и как-то мой праздник, он ушел на второй план. Валентина Григорьевна, все же мы хотим пожелать, чтобы ваше праздничное настроение не зависело ни от чего, ни от погоды, ни от работы, чтобы в душе всегда цвела сирень. Спасибо. Танчаць усе. У спартыўна-культурным цэнтры Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў прайшоў заключны этап трэцяга рэспубліканскага конкурсу харэаграфічнага мастацтва «Дэнс-кангрэс». Сваё майстэрства прадэманстравалі калектывы навучальных устаноў, аматарскія і прафесійныя выканаўцы, шоу-балеты і танцавальныя праекты з усіх абласцей нашай краіны. Яны спаборнічалі ў намінацыях «Сучасны танец» і «Беларускі танец. Традыцыя і новацыя». Этот конкурс направлен прежде всего на профессиональное развитие хореографического искусства. Увеличивается, было первоначально подано более 100 заявок, это от всех, но у нас изначально определено, что мы отбираем определенное количество для участия в очных турах. Поэтому прошло 30 коллективов во всех номинациях, во всех возрастных категориях и порядка 30 исполнителей и дуэтов. Марафон сустрэч з папулярнымі аўтарамі, экскурсіі па зачыненых месцах, квесты, майстар-класы і канцэртныя праграмы. У краіне прайшла міжнародная акцыя ў падтрымку чытання «Бібліяноч 2024». Да сусветнага дня кнігі і аўтарскага права, што адзначаецца 23 красавіка, штогод бібліятэкі пашыраюць час і фармат сваёй працы. Сёлета да культурна-асветніцкага мерапрыемства далучыліся 16 бібліятэк у 10 гарадах краіны. Так, Нацыянальная бібліятэка Беларусі адчыніла свае дзверы для бібліяночы ўжо ў шосты раз. Усяго тут было падрыхтавана каля 25 інтэрактыўных пляцовак, што знаёмілі з самымі рознымі сферамі жыцця чалавека. Па традыцыі была шырока прадстаўлена тэма настольных гульняў. Напрыклад, можна было паспрабаваць сябе як у класічнай версіі шахмат, так і ў японскіх пад назвай сёгі. Поле для іх змяшчае 81 клетку замест звыклых 64, а збітыя фігуры суперніка могуць вярнуцца на дошку. Адкрыць для сябе новае ў гэты вечар прыйшло каля 5000 жыхароў сталіцы. В этом году Национальная библиотека Беларуси приняла участие в Библионочи под темой НЛБ «Планета знаний». И знаний в этот вечер у нас было действительно очень много. Большое количество мастер-классов, лекций с адвокатом, с юристами, с психологами. Шмат інтэрактыўных зон у Алмазе ведаў было прысвечана элементам культуры розных краін. Сярод іх Кітай. На гэтай пляцоўцы адбыліся лекцыі і майстар-класы па старажытным жывапісе сеі. Назва стылю паходзіць ад двух слоў «пісаць» і «ідэя». У аснове тэхнікі адлюстравання самой сутнасці прадметаў у вольнай форме. Сюжэт ствараецца хутка без выразных абрысаў і контураў. Галоўнае перадаць эмоцыю. Асобную частку інтэрактыву таксама прысвяцілі знакавым датам гэтага года. В этом году у нас большое количество площадок, посвященных 80-летию освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков. У нас будут проходить экскурсии тематические, квесты, мастер-классы по изготовлению открыток на данную тематику. Са сталічных устаноў да акцыі таксама далучылася Цэнтральная навуковая бібліятэка імя Якуба Коласа Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Тут прадставілі праграму «Пронавука». На яе пляцоўках наведвальнікі пазнаёміліся са светам даследаванняў на зразумелай мове. Так, мінчанам быў прапанаваны шэраг лекцый на папулярныя тэмы: ад навуковых аблуд да гісторыі ўзнікнення сыра. Акрамя таго, гасцям расказалі пра тое, як аднаўляюць абліччы жывёл, якія зніклі. Конкретно в этой научно-популярной лекции Дмитрий Павлович, ну, в виде презентации расскажет о том, как по костям, по зубам динозавров это все ученые восстанавливают, и как бы и потом это видим в тех же книгах, в энциклопедиях, в фильмах, в компьютерных играх. Да мерапрыемства калектыў бібліятэкі падрыхтаваў шэраг выстаў, цэнтральным экспанентам якіх стала, канешне ж, кніга. Свае фонды прадэманстраваў Цэнтр даследаванняў старадрукаваных выданняў і рукапісаў. Так, праз унікальныя дакументы, фотаздымкі ў праекце «Уклад вучоных у стварэнне беларускай навукі» можна пазнаёміцца з тымі, хто зрабіў адны з самых знакавых даследаванняў. Адлюстравана ў выданнях і нацыянальнае мастацтва. Напрыклад, можна было даведацца, як выкарыстоўваўся арнамент для афармлення кніг. Наведвальнікам таксама была дана магчымасць пагартаць старонкі рэдкіх экземпляраў са збору цэнтра. Я могу привести в пример Радивиловскую коллекцию, которая у нас самая многочисленная, которая есть вообще в мире. Там более 3000 экземпляров книг, которые хранятся у нас. Не все еще изучены, собственно, но некоторые из них, самые яркие, будут представлены у нас на Библионочи. Падчас акцыі «Бібліяноч» Цэнтральная бібліятэка імя Янкі Купалы пераўтварылася ў своеасаблівы кінапавільён. Тут правялі праграму, прымеркаваную да стагоддзя беларускага кіно. Так, у актавай зале была створана выстава «Міхаіл Пташук. Чалавек эпоха», на якой была прадстаўлена калекцыя фота з архіваў сям'і народнага артыста. Почему мы выбрали именно Михаила Пташука? Дело в том, что его дочь Анжелика Михайловна Пташук является нашей непосредственной читательницей. И она очень любит нашу библиотеку и пришла к нам с таким предложением: можно ли вот такую выставку разместить в нашем актовом зале. И мы, конечно, согласились, потому что очень уважаем ее и восхищаемся творчеством Михаила Пташука. Наведвальнікам ночы кіно ў Купалаўцы былі прапанаваны і творчыя сустрэчы з прадстаўнікамі экранных мастацтваў. «Саюзная дзяржава: адзінства праз культуру». Пад такой назвай у Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі зладзілі ўрачыстую цырымонію адкрыцця выставачнага праекта вядучых мастакоў Беларусі і Расіі. Экспазіцыя прысвечана дню яднання двух народаў і 25годдзю падпісання дамовы аб стварэнні саюзнай дзяржавы. Што агульнага ў традыцыях мастацтва Расіі і Беларусі, а таксама хто з беларускіх мастакоў сёлета стаў акадэмікам, даведаўся наш карэспандэнт Алесь Мойскі. У «Алмазе ведаў» цяпер можна не толькі папрацаваць над дысертацыяй або замовіць кнігі, але і наведаць выставы, бо Нацыянальная бібліятэка стала сапраўднай арт-прасторай, дзе выстаўляюцца не толькі мастакі з Беларусі, але і з Расіі. Работы творцаў дзвюх краін можна ўбачыць, напрыклад, на экспазіцыі «Саюзная дзяржава: адзінства праз культуру», ідэю якой «Мы разам» добра акрэсліла спявачка Ганна Благава ў сваёй песні, якая прагучала на адкрыцці. Мы вместе, и пусть любовью мир наполнится, пусть сердце бьется, не остановится. Ва ўрачыстасцях прынялі ўдзел мітрапаліт Мінскі, Заслаўскі, патрыяршы экзарх усяе Беларусі Веніамін, кіраўнік прадстаўніцтва пастаяннага камітэта саюзнай дзяржавы ў Мінску Мар'яна Шчоткіна, старшыні саюзаў мастакоў Расіі і Беларусі, прадстаўнікі Міністэрства замежных спраў і Расійскай акадэміі мастацтваў. Раскрою секрет, что у нас 12 почетных академиков Российской академии художеств Беларуси, из них три преподавателя Белорусской государственной академии искусств. И родился такой проект ко Дню единения России и Беларуси сделать в Москве выставку, а также ответную у нас между действующими академиками, то есть известными художниками Российской Федерации, и нашими почетными академиками в Беларуси, Российской академии художеств. Поэтому тут представлены очень разные работы разных поколений, и старшего, и молодого, разные техники и стили под одной крышей. Новым акадэмікам у дзень адкрыцця выставы стаў заслужаны дзеяч мастацтва Рэспублікі Беларусь Мікалай Апіёк, які атрымаў адпаведны медаль з 200-гадовай гісторыяй. Яго дзяцінства было апалена Вялікай Айчыннай вайной. Таму акрамя партрэтаў такіх культурных дзеячаў, як Уладзімір Мулявін і Францыск Скарына, на выставе ён прадставіў і вобраз звычайнага каса як увасабленне мірнай, спрыяльнай працы. Мы же не знали, что война. Война – это для нас игра. Вы сами понимаете, дети, которым 3-5 лет, ну что, война, мы играем каждый день в войну. Но мы поднялись утром, ну, нет пап. Ни у нас, ни у меня, ни соседа, ни у кого. А где? Они пошли косить. Знаете, как разумно поступил крестьянский, ну, будем говорить, разум. Чтобы не травмировать каждую семью, у каждой семье было 3, 5, 10 детей – Агульнае трагічнае і адначасова гераічнае мінулае яднае два народы. Выстава «Саюзная дзяржава. Адзінства праз культуру» скіравана, каб развіваць міжкультурны дыялог, прадэманстраваць глыбінную сувязь мастацкіх традыцый нашых краін. У нас одна школа. Но, конечно, есть какие-то национальные моменты, национальные мотивы, национальная традиция, национальная история каждого народа. Я вот смотрю на работы, и так как я знаю работы многих белорусских художников, потому что мы год назад делали к столетию СССР большую выставку в Центральном доме художников в Москве. Вот Российский союз художников и Белорусский союз художников. Поэтому мы издали книгу, поэтому она есть, и здесь вы можете в Союзе художников Беларуси ее увидеть. Прадстаўлены выставачны праект стартаваў у сакавіку ў Маскве у зале «Яблык» музейна-выставачнага комплекса галерэі мастацтваў Зураба Цэрэтэлі Расійскай акадэміі мастацтваў. А сёння ў Мінску можна ўбачыць сланечнікі пэнзля Зураба Канстанцінавіча або выявы старажытных рускіх гарадоў: Суздаль, Пскоў, Разань. Сегодня фактически те произведения, которые мы здесь видим, их авторы – это члены Президиума Российской академии художеств. Это вот большинство из них известные наши академики, председатели союзов, Московского союза художников Виктор Александрович Глухов, так сказать, наши замечательные члены президиума, выдающиеся художники, которые вот с радостью поддержали, несмотря на то, что скорости у нас такие как бы стремительные, тем не менее все очень радостно предоставили свои работы. Цікава, што расійскі мастак Віктар Калінін на партрэце выявіў саму Тацяну Качамасаву, а беларускія калегі перадалі вясенні настрой з дапамогай вобраза яблыка. Глеб Бочык прадставіў карціну «Водар яблык», дыптых Віктара Альшэўскага «Адам і Ева» аб'яднаны ў форме яблыка, а Міхаіл Баразна пра сімвал яблыка і хлеба паказаў сваю фотаінтэрпрэтацыю «Тайнай вячэры» да Вінчы. Вось яблык, а вось хлеб. Я проста памяняў месцамі. Тут паставіў зноў яблыка, тут хлеб. І вось гэта талерка, якая ёсць на самой фрэскі Леонарда да Вінчы. Таму як бы перанёс рэальнасць у рэальнасць. Хто б сказаў, дапоўненая рэальнасць, но для мяне гэта проста такія адчуванні, якія на той момант былі вельмі актуальныя і, магчыма, нейкае прачуванне тых пагроз, якія потым узнікнуць. Іншыя фотаработы Міхаіла Рыгоравіча і яго калег-мастакоў з Расіі і Беларусі можна было ўбачыць не толькі ў фае Нацыянальнай бібліятэкі, але і ў галерэі «Ракурс», па выставачных павільёнах галоўнага кнігасховішча краіны. На гэтым культурным тыдні вандравалі Алесь Мойскі і Ілья Ліннік. Навуковы дыялог паміж даследчыкамі розных краін адбыўся днямі і ў паўночнай сталіцы Расіі. У Санкт-Пецярбургскім гуманітарным універсітэце прафсаюзаў прайшоў штогадовы форум гуманітарных ведаў, 22-е міжнародныя ліхачоўскія навуковыя чытанні. Далучыўся да мерапрыемства і тэлеканал «Беларусь-3». Мне пашанцавала сустрэцца з сусветна вядомымі навукоўцамі і разам з акадэмікамі паразважаць на тэму «БРЫКС як новая прастора дыялогу культур і цывілізацый». Прапаную разам узгадаць непаўторную атмасферу форуму ў наступным рэпартажы. Жыццё гэта перш за ўсё творчасць, але гэта не значыць, што кожны чалавек павінен нарадзіцца мастаком, балерынай альбо навукоўцам. Можна проста тварыць, ствараць добрую атмасферу вакол сябе. Так казаў акадэмік Дзмітрый Ліхачоў, памяць якога ў Санкт-Пецярбургскім гуманітарным універсітэце ладзяцца навуковыя чытанні. Традыцыйна ў форуме бяруць удзел больш за 1500 чалавек, дзеячы навукі, прадстаўнікі творчай інтэлігенцыі і палітычныя лідары, эліта айчыннай і сусветнай культуры. Сёлета паступіла звыш 170 дакладаў вучоных, дзяржаўных і грамадскіх дзеячаў з 19 краін. Лихачевские чтения не уникальны, это традиционные чтения, которые много лет проходят. Это чтения, которые характеризуют культурную и научную жизнь Петербурга и России. И их главная прелесть в том, что это одна из традиционных форм высказывания интеллигенции о том, что происходит в мире. Мерапрыемства аб'ядноўвае навукоўцаў-гуманітарыяў з розных краін, сярод якіх традыцыйна свае даследаванні прадстаўляюць і ўдзельнікі з Беларусі. Сёлета ў складзе дэлегацыі сем чалавек. Лихачевские чтения из сугубо научного форума уже давно переросли в нечто более глубокое, и не только происходят ответы на вопрос, как устроено то или иное явление или в чем его, скажем, составляющая, сколько уже отвечает на вопрос «почему?». И вот эта вот высота обозрения, либо же, наоборот, глубина понимания проблем позволяет отнести этот форум уже не только даже к межпредметным, но и к неким метапредметным основам. Это очень важный момент в контексте развития культуры, поддержания отношений и уже развития не только отношений в рамках союзного государства, но и возможности нашей в новой структуре БРИКСа, в которой мы хотели бы тоже участвовать. Сярод асноўных тэм 22-го міжнароднага форуму роля БРЫКСа і Расіі ў шматпалярным свеце і суверэнітэт айчыны. Таксама былі агучаны праблемы і перспектывы фарміравання новай глобальнай платформы культурнага супрацоўніцтва і папулярызацыя традыцыйных каштоўнасцей. Самое интересное это сейчас это будущее устройство мира, потому что мир стремительно меняется, и произошло самое главное, по крайней мере в теоретическом понимании того, что происходит, это мы наконец осознали, что мир поделился на две части. Это мир мирового большинства, куда входит примерно 140 стран, и так называемое глобальное меньшинство, это в основном западные страны, это где-то около 50 стран. И здесь есть три главных различия как бы между этими группами государств. За апошнія дзесяцігоддзі ліхачоўскія чытанні сабралі на сваёй пляцоўцы прадстаўнікоў 59 краін. Сёлета сярод замежных гасцей удзельнікі з Індыі, Турцыі, Нігерыі, Італіі, Францыі і Туркменістана. Узаемаабмен думкамі дазваляе атрымаць цэласную карціну асаблівасцяў міжнароднага супрацоўніцтва. Сегодняшнее заседание посвящено тому, что такое БРИКС, как БРИКС двигаться дальше именно в том направлении, чтобы это был по-настоящему диалог культур, а не просто диалог разных стран. Площадка для ученых высшего эшелона, то есть для академиков, возможно, но это, на мой личный взгляд, даже слишком много. И мое предложение вам, чтобы в следующий раз, возможно, было больше людей из торгово-промышленной палаты, области экономики, торговли. И вот тогда это будет настоящая БРИКС. Традыцыйна ліхачоўскія чытанні ладзяцца напрыканцы мая падчас святкавання дзён славянскага пісьменства і культуры і дня горада Санкт-Пецярбурга. Але гэтым разам іх правядзенне супала 70-годдзям рэктара універсітэта. Юбілей быў адзначаны шэрагам узнагарод, сярод якіх ордэн Аляксандра Неўскага, згодна з тэрміновым указам прэзідэнта Расійскай Федэрацыі за заслугі ў навукова-педагагічнай дзейнасці. Я горжусь, безусловно. Это чрезвычайно приятная оценка, тем более к такой дате. Все происходило достаточно просто. Здесь, в городе, меня тоже ценят и направили мои документы на награждение грамотой президента, а президент решил немного иначе. Ну, так иногда бывает. Он хорошо знает нас, знает наш университет. Поэтому для меня это и оценка страны, и оценка лично Владимира Владимировича. З 2007 года форум праходзіць пры падтрымцы Міністэрства замежных спраў Расійскай Федэрацыі. Пастаянны госць мерапрыемства — дырэктар дэпартамента інфармацыі і друку Марыя Захарова. Гэтым разам яна паразважала на тэму БРЫКСа як архітэктуры новай светабудовы. Это один из элементов той самой многополярности. Все по-разному называют. Кто-то называет полицентричность, многополярность. Но так или иначе новой архитектуры, которая будет давать возможность всем странам и всем регионам мира стремиться к истинно целям, не псевдозадачам, не использовать, знаете, как приманку вброшенную какую-то стратагему только из одного центра, а использовать свой исторический, культурный потенциал как основу роста. Ліхачоўскія навуковыя чытанні з'яўляюцца важным мерапрыемствам для абмену вопытам і ведамі, пошуку новых рашэнняў і ініцыятыў у галіне навукі, адукацыі і культуры. Удзел у іх дазваляе вучоным і спецыялістам з розных краін абмеркаваць актуальныя праблемы і знаходзіць сумесныя шляхі іх вырашэння. Участие Беларуси в подобного рода мероприятиях и непосредственно в Лихачевских чтениях – это долгосрочная, широкомасштабная работа в самых разных плоскостях, не только в гуманитарной, а в самых больших каких-то проектах, которые, может быть, в дальнейшем мы можем только себе представлять. 2 дні працы 22-х міжнародных ліхачоўскіх чытанняў праляцелі імгненна. Навукоўцы прааналізавалі сацыяльныя пытанні, абмеркавалі дыялогі культур у зменлівым свеце і дамовіліся аб сустрэчы ў наступным годзе. Але на гэтым праца форума не спынілася. Зараз рыхтуюцца да друку зборнікі дакладаў і выступленняў сёлетніх удзельнікаў. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі прэм'ерамі, юбілеямі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час. Мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.